На телеканале МКТБ «Новинный час» мясцовы. Я Олеся Ушакова. Вітаю вас. Глядите сегодня в выпуску. У Минской области плануется прышчапіць от коронавируса 2500 медицинских работников. Эрудыты не подвяли. На рахунку малодзяжынскіх школьников 51 диплом областных олимпиад. История, религия и музыка. У Радашковецкім касцёле на Святейшей Троицы вядзецца рэстаўрацыя аргана. У Минской области плануется прышчапіць от коронавируса 2485 медицинских работников. Нагадаю, у конце минулого года Беларусь заключила первый контракт на поставку 17 тысяч доз вакцины «Спутник Ви». У снежні наша краіна атрымала некалькі невялікіх партый вакцины, а напярэдадні Нового года партию у 20 тысяч доз. Яна прайшла контроль якости у Беларуси и уже размяркоўваецца па установах аховы здароўя. Таксама ў планах у першым квартале гэтага года пачаць вытворчасць вакцыны «Спутник Ви» на базе айчынных фармацэўтычных прадпрыемстваў, паведаміў міністр. З перспектывай на будучыню. Дыялогавая пляцоўка з удзелам сталых жыхароў района прайшла ў Палацы культуры горада Маладзечна. Мерапрыемства наведалі намеснік міністра працы і сацыяльнай абароны Іван Лаўрыновіч, а таксама старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Мінскага аблвыканкама Тамара Красоўская. На сустрэчы абмяркоўваліся розныя аспекты сацыяльнай дапамогі і падтрымкі людзей сталага ўзросту. К сожалению, стареет население в Беларуси, не только в Беларуси, и в Европе. И мы должны сделать какой-то шаг навстречу этим людям для того, чтобы они еще работали и в этом возрасте приносили пользу себе, окружающим, детям своим и, конечно, обществу. Вот это как бы самая главная задача. Больш падрабязны матэрыял глядзіце ў наступным выпуску навін. У Маладзечнай працягваюць працаваць грамадскія прыёмныя. Кожны жадаючы можа звярнуцца туды са сваімі прапановамі па пытаннях канстытуцыйнай рэформы сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна, вобласці і краіны. Месца правядзення прыёму горад Маладзечна, вуліца Прытыцкага, дом 3А. У гэту сераду прапановы прыме старшыня першаснай прафсаюзнай арганізацыі унітарнага прадпрыемства «Камунальнік» Наталья Колеснікова. А ў суботу старшыня першаснай прафсаюзнай арганізацыі Маладзечнай цэнтральнай раённай бальніцы Андрэй Срэдаў. З графікам работы грамадскіх прыёмных у Мінскай вобласці можна азнаёміцца на сайце Мінскага аблвыканкама. 5 рэспубліканскіх акцый па бясплатнаму кансультаванню грамадзян і прадстаўнікоў бізнесу правядуць натарыусы ў гэтым годзе. Так звярнуцца за бясплатнай кансультацыі можна будзе 15 сакавіка, 7 траўня, 2 ліпеня, 14 кастрычніка і 3 снежня. Падобныя акцыі праводзяцца штогод напярэдадні дзяржаўных святаў і іншых памятных дат. У 2021 яны прымеркаваны да святкавання Дня Канстытуцыі, Дня Перамогі, Дня Незалежнасці, Дня Маці і да Дня юрыста ў Беларусі. Супрацоўнікі Беларускай натарыяльнай палаты адзначылі запатрабаванасць такіх акцый. У 2020 годзе бясплатную дапамогу атрымалі каля 15 тысяч беларусаў і гасцей рэспублікі. Тых, хто звярнуўся, цікавілі пытанні афармлення спадчынных правоў, складання завяшчанняў, шлюбных дагавораў, адчужэння нерухомасці, прадастаўлення электронных дакументаў для дзяржаўнай рэгістрацыі юрыдычных асоб або індывідуальных прадпрымальнікаў, паведамляе Белта. Страсці па Чэсцінску. 39-гадовы грамадзянін быў шпіталізаваны ў бальніцу з мноствам траўмаў грудной клеткі, лёгкіх і пераломамі рэбраў. Як выявілася, віной сяму стала жанчына. Яна не жыве са сваім законным мужам і як быццам збіраецца з ім разысціся. У выніку на гарызонце з'явіўся жыхар суседняй вёскі. Законны муж з такім становішчам не змірыўся і, застаўшыся дома ў жонкі, якая ў гэты час была ў гасцях адзінокага кавалера, нанёс яму удары нагамі і рукамі, а потым выліў на мужчыну 5 літраў зялёнай фарбы. Фігурант справы патлумачыў, што прычынай разборак стала рэўнасць. Яму пагражае да 8 год пазбаўлення волі. Людзі выратаваны, а маёмасць не ўсюды. На стары Новы год у аграгарадку Ляхновічы гарэла лазня, прыбудаваная да жылога дома. У выніку здарэння пашкоджана аддзелка на плошчы 12 квадратных метраў. У гэты ж дзень у Радашковічах па вуліцы Мінскай гарэла двухпакаёвая кватэра ў жылым доме. Агнём пашкоджаны пакой, закураны сцены, столь і маёмасць, пашкоджана бытавая тэхніка. Разглядваемая версія ўзнікнення пажару, неасцярожнае абыходжанне з агнём, пакінутая без нагляду запаленая свечка. 15 студзеня выратавальнікі выязджалі ў трохпакаёвую кватэру ў адным з дамоў па вуліцы Богдана Хмельніцкага. Дзверы адчынілі ломам, у памяшканні было моцнае задымленне. Мужчыну, які там знаходзіўся, перадалі брыгадзе хуткай дапамогі.
Жанчыне шпіталізацыя не спатрэбілася. Па адной з версій выратавальнікаў, узгаранне адбылося з-за неасцярожнага абыходжання з агнём пры курэнні гаспадара кватэры. Бяспека ў кожны дом. Ва ўсіх кутках Беларусі ратавальнікі праводзяць рэспубліканскую акцыю. Яна пройдзе ў 5 этапаў. На першым з іх з 18 па 22 студзеня ў цэнтры ўвагі асобы, якія злоўжываюць алкаголем і вядуць асацыяльны лад жыцця. А месцамі правядзення стануць аддзяленні дзённага знаходжання наркадыспансераў, апорныя пункты, а таксама цэнтры бяспекі. Цвярозы погляд на бяспеку менавіта пад такім дэвізам аб'яднаюць свае намаганні ў прафілактыцы пажараў ратавальнікі, прадстаўнікі Чырвонага крыжа, управлення ўнутраных спраў, духавенства, ветэраны МНС і добраахвотнікі. Юныя эрудыты не падвялі. 80 вучняў Маладзечынскага раёна прынялі ўдзел у абласным туры алімпіяды па 18 вучэбных прадметах. У выніку 51 удзельніка журы ўзнагародзіла дыпломамі розных ступеняў. Найбольш удала выступілі каманды па хіміі, фізічнай культуры і здароўю, нямецкай мове, гісторыі, грамадазнаўству і працоўнаму навучанню. Як і ў папярэднія гады, лепшыя веды паказалі гімназісты. На рахунку прадстаўнікоў 10-й гімназіі 16 дыпломаў. У іх калег 7-й і гімназіі каледжа мастацтваў па 9, у гімназіі нумар 6 і сярэдняй школы нумар 14 па 4 дыпломы. У Маладзечынскім раёне спаборнічалі каманды па хіміі і грамадазнаўстве. Цяпер мацнейшыя вучні рыхтуюцца да заключнага рэспубліканскага этапу алімпіяды. А некаторыя са сваімі настаўнікамі мараць не без падстаў пра ўдзел і ў міжнародных. Гісторыя, рэлігія і музыка. У Радашковічах вядзецца рэстаўрацыя аргана. Працы праходзяць у касцёле Найсвяцейшай Троіцы. Якая адметнасць клавішнага духавога інструмента і чым славіцца каталіцкая царква, даведалася наша здымачная група. Гісторыя Радашковіча касцёла Найсвяцейшай Троіцы цесна звязаныя. Першы ўспамін аб мястэчку – гэта якраз інфармацыя аб стварэнні парафіі ў 1447 годзе. Шмат гадоў, мноства падзей налічвае каталіцкая царква, перабудаванні, змены ўлады, ганенні і забойствы вернікаў. Але вядомы касцёл не толькі багаты гісторыяй, але і выбітнымі асобамі. Менавіта тут 138 год назад быў ахрышчаны маленькі Іван Луцевіч, знакаміты класік беларускай літаратуры, народны пясняр Янка Купала. Безумоўна, апроч таго, што ён тут быў ахрышчаны, у яго была вельмі веруючая сям'я. Яна пражывала ў Вязанцы, потым Янка Купала працаваў тут у мястэчку Радашкавічах і таксама наведваў гэту святыню. І, напэўна, натхнёныя шмат якія літаратурныя творы якраз духоўнымі разважаннямі, якія атрымліваў, магчыма, слухаючы Біблію, святое пісьмо ў гэтай святыні. Таксама ў гэтай святыні былі ахрышчаныя бацькі братоў Луцкевічаў, таксама яны ёсць заснавальнікамі беларускай дзяржаўнасці, мы ведаем. І гэта таксама вельмі знакаміта, што Маладзечыншчына дала такія вялікія постаці. І можам казаць, адсюль пачынаецца і фармаванне ў нечымі мовы нашай краіны і нават дзяржаўнасці краіны. Велічны музычны інструмент гучаў у касцёле 60 год назад. Пасля ўлады размясцілі ў будынку завадскі цэх, арган быў фактычна знішчаны. Некалькі год таму царкву быў прывезены клавішны інструмент з Браслава. Працы па рэканструкцыі аргана вядуцца 4-й год. І хоць работа яшчэ не скончана, на богаслужэннях ужо гучыць музыка. Кожная святая імша суправаджаецца арганам. Граюць двое мясцовых жыхароў і музыка з Маладзечна. Тыя, хто, напэўна, займаюцца музыкай, цудоўна ведаюць. Ніколі электронная, ніколі нейкія там электрычныя прыстасаванні не заменяць тое, што ёсць натуральным гукам. У яго ёсць свая адметная прыгажосць і тое самае гэты арган. За клавішамі караля музычных інструментаў Дмітрый Лотаў. Менавіта ён і займаецца рэстаўрацыяй аргана. Майстар прыязджае з Расіі, дзе працуе ў вялікім тэатры оперы і балета і ў маскоўскай філармоніі. Сёння арган гучыць не ў поўны голас. Плануецца, што пасля рэстаўрацыі яго моц будзе 26 галасоў, а сам інструмент стане 4-тым па велічы ў Беларусі.
Варта адзначыць, што ў яго дастаткова багатая гісторыя. За аснову ўзяты польскі арган. Ён складаецца з частак розных інструментаў. Спачатку меў невялікія памеры, але ў 70-х годах 20-го стагоддзя майстры з Латвіі яго пашырылі. Орган состоит любой абсолютно из трех главных частей. Это, во-первых, воздухонагнетающая система, мотор, который дает воздух. Во-вторых, клавиатура или управляющий механизм, который сзади вас. И виндлада, по-немецки виндладе, или по-польску ветровница, на которой стоят трубы. Вот. И трубы вот, это то, что непосредственно звучит в любом органе. Да, если это настоящий орган. Когда начали работу уже конкретно, выяснилось, что старая электрика, которая стояла, что она абсолютно никуда не годится, что она в полной замене. И мы решили ее модернизировать, выписали очень хорошие части, они тут стоят, эти соленоиды. И все это поменяли. Тоже начинка в кафедре, в игровой тоже все новое, клавиатуры новые, там, в общем, очень много пришлось переделать. Кроме того, сами трубы, они требуют во многих случаях такого серьезного ремонта. У нас здесь будет еще 3 дополнительных регистра, которых пока вот здесь уже нет внутри. А так он весь стоит, и сейчас я занимаюсь тем, что подключаю и ввожу в действие то, что уже имеется. Кожны рад трубак – гэта пэўны тэмбр. Іх розніцай і спалучэннем вызначаецца багацце гучання. Арган мае больш за 800 дэталяў, некаторыя з іх зроблены ў 19 стагоддзі, іншыя ў 20-м. Новыя прылады дарабляюцца і сёння. Наперадзе праца над праспектам. Гэта фасад, твар інструмента, які бачны з першага паверха касцёла. Пасля гэтага арган будзе мець завершаны выгляд і зможа ў поўнай меры парадаваць прыхаджан. Дарэчы, менавіта за іх ахвяраванні і вядуцца працы. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Развітваемся з калядкамі. Праваслаўныя хрысціяне сустракаюць хрышчэнне Гасподне. Свята ўстаноўленае ў гонар падзей евангельскай гісторыі, якая адбылася на рацэ Іардан. У храмах праходзіць урачыстыя богаслужэнні, а пасля літургіі адбываецца асвячэнне вады. Тэму працягне наш карэспандэнт. У праваслаўным календары 18 студзеня пазначаны як дзень строгага паста. Заканчваюцца вясёлыя і светлыя калядныя дні, прыходзіць сачэльнік. Ці, як кажуць беларусы, бенная куцця. Гэта дзень асобай духоўнай падрыхтоўкі да ўрачыстасці богаяўлення. А свята хрышчэння Гасподня на пропаведзях святары абавязкова згадаюць прыхажанам. Называюцца яшчэ так таму, што ўпершыню ў гісторыі чалавецтва усе 3 лікі Святой Троіцы з'явіліся людзям. Иоанн слышит слова «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Потом мы видим Сына Божия, Господа, Бога Сына, который приходит на Иордан, и Духа Святаго, который всходит на Него в виде голубя. Тем самым свершилось явление Святой Троицы. Паводле царкоўнага статута свята хрышчэння Гасподня называецца таксама днём светаў, таму што гэта свята не толькі вады і духа, але і боскага святла, якое прасвятляе сэрцы людзей і пераўтварае ўсю іх сутнасць. Прасветні вячэрні нагадвае нам і беласнежнае адзенне духавенства ў гэтыя дні. Гэта тое святло, якое дае Гасподзь у розных таінствах царквы, а таксама ў асвячэнні вады. Совершая таинство крещения, всегда говорю, что это есть становление на первую ступеньку восхождения человека к духовному совершенству, ведущей к Царству Небесному. Чтобы приумножить божественную благодать, которую мы принимаем в Святом Крещении, нужно очень много стяжать в свое сердце всех благодатных даров, которых так не хватает. И как через эту нехватку роняется нами та божественная благодать, и отдаляем мы от себя источника любви самого Бога. У храмах 18 і 19 студзеня адбываецца вялікае свячэнне вады. Вада гэта называецца гіасмай, што ў перакладзе з грэчаскай азначае святыня, і захоўваецца цэлы год, а можа і больш. Асвячэнне першы і другі раз праходзіць аднолькавым чынам, таму якасці вады нічым не адрозніваюцца. Хрышчэнскай вадой асвячаюць дамы і рабочыя памяшканні, яе даюць піць хворым людзям з малітвай і кавалачкам прасфоры, ды здаровым яна ніколі не зашкодзіць. Принимая святую агиасму, святую воду, мы должны прежде всего быть с миром в душе и сердце, потому что если мы где-то таим какую-то неприязнь, какую-то ненависть, какую-то вражду, то, поверьте, эта божественная благодать уходит.
она бездейственна по отношению к нам. Встав со двора, мы должны прежде всего совершить молитву, покаянную молитву мытаря, сказал: «Боже милостив, будь ко мне грешнику». Принимая не стаканами эту воду, а ложечкой, благоговейно принимая эту святыню. Помня, что это по своей такой крепости духовной, это вода после святого причащения. Сёння ўжо ніхто не стараецца набраць хрышчэнскай вады пра запас. Усе чулі, што дабаўленая ў невялікай колькасці да звычайнай, яна перадае апошняй свае благадатныя якасці. А яшчэ сёлета, упершыню за колькі гадоў, прырода парадавала нас снегам, марозам і інеем на дрэвах. Каляды ад зоркі да вады атрымаліся сапраўды светлымі і радаснымі святамі. Як апошні напамін пра іх, ёлкі на вуліцах і ў храмах, якія пачнуць разбіраць пасля хрышчэння да наступнага Новага года. Алла Маркелаў, Алексей Андреевский, МКТВ. Трэцяе паражэнне запар. Хакейны клуб «Дынамо Маладзеж» з лікам 3-4 саступіў гродзенскаму Нёману. Матч адбыўся 16 студзеня ў лядовым палацы «Маладзечна». Абедзве каманды на роўных змагаліся за перамогу. Лік у першым перыядзе адкрылі госці. У другім удача усміхнулася дынамаўцам. Павел Развадоўскі лік зраўняў, а праз 12 хвілін Ягор Клаўдзеў вывеў нашу каманду наперад. У трэцім перыядзе хакеісты Нёмана зноў закінулі шайбу ў нашы вароты. На гэта дынамаўцы адказалі дакладным ударам Дмітрыя Амбражэйчыка. Маладзечанцы лідзіравалі, але хакеістам Нёмана зноў удалося зраўняць лік, а ў овертайме закінуць яшчэ адну шайбу. Выніковы лік матчу 3-4 на карысць Нёмана. Наступная гульня нашых хакеістаў адбудзецца 20 студзеня. На выездзе яны згуляюць з хакейным клубам «Магілёў». На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайцеся. Вы можете сачыць за навінамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакце, Аднакласніках і Інстаграм. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.